Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами ізноў падкаст футбол паўсюль. Мы вяртаемся з новым сезонам. З вами я Мікіта, з вами Паўлюк. Прывітанне, сябры. І у нас ужо ў гэтым тыдні пачынаюцца першыя матчы сезону, а дакладна можна нават сказаць, калі мы не ўключаем матчы адбораў лігі чэмпіёнаў. Можна сказаць, што сезон пачынаецца заўтра фіналам суперкубку, а таксама ўжо у выходныя, нават у пятніцу пачынаецца прэм'ер-ліга, першы матч прэм'ер-лігі. Ну і мы падумалі, што ўжо час паразмаўляць пра ўсе лігі, пра якія мы паспеем паразмаўляць, пра нейкія трансферы, пра цікавыя, которые адбываліся. Хаця мне здаецца, што ў гэтым летам іх неяк менш, чым было заўсёды, і мне здаецца, што не адзін я так думаю. Ну а пачаць мы можам з АПЛ. Шмат, як шчыра кажучы, як кожны сезон з'яўляюцца нейкія трансферы і каманды, і ты думаеш, што вось, можа, у гэтым сезоне штосьці адбудзецца у гэтых камандаў. З чаго? У цябе ёсць, можа, жаданне з нейкай каманды пачаць? Нават не ведаю. Ну, давай з Ман-Сіці, можа, пачнем, як бы, ўсё ж такі чэмпіён. Вось яны ўжо за суперкубак згулялі. Такая гульня атрымалась. Не скажаш, што ўпэўненая з іх боку, хаця яны там папярэднія 3 суперкубкі, здаецца, прайгралі, а тут выйгралі па пенальці, уратавались. Ну, можна, давай пра Ман-Сіці, ось, і пра Юнайтед. Давай. Мы іх уже пабачылі, ну, Мгм. як бы, што там у Ман-Сіці. Як мы заўважылі, учора стала дакладна вядома, што сышоў Альварэс. Шмат чутак было пра тое, што каманду можа пакінуць і Дэ Бруйне, і Эдэрсэн. І як бы Пеп выглядае такім, не ведаю, як нейкім скамячаным, быццам бы ён уже не зацікаўлены, ведаеце, як быццам бы сышоў Клоп, і Пеп такі: блін, всё, мне не цікава, не ведаю, што рабіць. Напэўна, прыдумаю сабе складанасці тым, што я нікога не буду купляць, прадам усіх моцных гульцоў. Ну, такая вось у мяне бачанне, што адбываецца. Ну, мне падаецца, што той сезон чэмпіёнскі вось крайні, што быў, ён для іх ужо быў мега складаны. Яны вывалаклі там першую палову сезона, можна сказаць, правалілі там, ледзь не, можна сказаць, не выбылі з гонкі, але неяк яны знайшлі рэсурсы і ўсё ж такі вырвалі гэта чэмпіёнства. Ну, іх так апошнія 2 сезоны выглядалі. І Ну, апошні, у і іх перадапошні, яны заўсёды цяжка пачынаюць. Ну, вось я не ведаю, а ў Ну, гэтым не ведаю, сезоне... прабач, так, не ведаю, ці заўсёды, але вось апошнія 2 гады гэта тое ж самае, так. Ну, то бок, мне падавалось, што ім як бы трэба быць актыўнымі на трансферным рынку, а тут так паглядзець у іх і няма ніякіх прыдбанняў, только вот это Савіньо, што прыйшоў, правы вінгер, як бы, і ўсё. А так яны ўсіх паадпускалі, і вось Хуліан Альварэс, калі прыгадаць у крайнім сезоне, хто як бы гуляў галоўную там ролю, калі не было Дэ Бруйне. Яго замяняў Альварэс, як бы, хто зараз будзе? На моладзь ён разлічвае? Ну, мы бачылі, што як бы падцягнуў ён шмат моладзі. Ну, магчыма, разлічвае на моладзь. Таму вось мне такія перасцярогі, што і нават ужо вось калі пачытаць інтэрв'ю гульцоў, яны ўжо так падсцілаюць саломінку, што мы можам, типа, страціць чэмпіёнства. Той же Кайл Уолкер пра гэта сказаў. Ну, Я бы не сказаў, што ім трэба кагосьці там шмат купляць. Можна сказаць, што сышоў толькі Альварэс. Так, пакуль што ёсць пытанне з брамнікам, бо ён, шчыра кажучы, не ведаю, ці ён казаў, але гэта так усе ведаюць і разумеюць, што ён думае пра тое, каб змяніць каманду. Я думаю, што тут пакуль што рана... Ну, не ведаю. Я ў тым жа яшчэ бяру разлік, што гэта будзе новы сезон еўракубкавы, дзе тут па 70 гульняў будзе. От, ну, улічваючы Ман-Сіці, у іх будзе прыкладна 70 гульняў, калі яны хочуць дайсці да фінала Лігі чэмпіёнаў. І
Не ведаю. Я думаю, Адчуванне, што што Мансіці Чэлсі гэта адчуў і там закупіўся ўжо на 3 склады. Ну, у Чэлсі гэта проста хвароба нейкая, а мне здаецца, што Мансіці не трэба хвалявацца пра склад, бо гэта, напэўна, ну, калі мы кажам пра склад не 11 гульцоў, а пра ўвесь склад, гэта найлепшая каманда ў свеце. Ну, можа, там Рэал у гэтым годзе можа трошкі паспрачаецца, але мне здаецца, што ім будзе цяжка. Ну, паспрачацца. А па складзе Мансіці, напэўна, заўсёды была камандай, у которой не адзін склад гульцоў гатовы гуляць у першым складзе. І купляць кагосьці яшчэ, калі ну, сышоў толькі Альварэс, вот можа яны кагосьці пачнуць шукаць замест яго. Ну, там, ну не ведаю, я як бы вось бачыў гэта, што магчыма, яны ўзялі некую паўзу, ведаеш, у іх там жа ж гэтыя праблемы там з фінансавым фэйрплэй, там ж гэта. ёсць Магчыма, такое. яны з-за гэтага нічога не купляюць. Ну, цяжка сказаць, як бы, але ну, от я гляджу, што ў іх сышло з каманды там 5 ці 6 чалавек, ну, зразумела, там гульцы Там такія, якія не моладзь. гулялі, Так, толькі вось таму я і кажу, што толькі Альварэс але сышоў. страта Альварэса, я думаю, это сур'ёзная. Ну, хаця ў іх Гэта- яшчэ ёсць час, магчыма, яны знойдуць замену. Так, час Там, пакуль ну, што яшчэ ёсць, вось ёсць проста нападніка другога у іх хіба няма нейкага Ну, такога, як Альварэс, дакладна няма там замяніць. Ну, і як бы, ну, і гульня за суперкубак, яна ж не пераканала, што... Я разумею, што это там за суперкубак гульня, але ўсё адно, як бы, Ман Юнайтед выглядаў лепей. Вось, шчыра кажучы, так, я пагаджуся, і нават таварыскі... Адразу ад пачатку скажу, што таварыскія гульні ніколі нічога не вызначаюць, яны не маюць ніякага значэння. Не, нават паўсюль. Але вось нават матч супраць Чэлсі, калі яны выгульвалі спачатку 3-0, а потым Чэлсі 2 галы яшчэ стрэлілі. І там Мансіці яшчэ стралялі з пенальці. І, ну, вядома, што гэта так таварыскі матч, у которым і Чэлсі, і Мансіці больш... Ім нават не важна, колькі яны галоў там стрэляць, ім проста галоўна пабачыць, што там гульцы добра рухаюцца, знаходзяцца там, дзе павінны знаходзіцца. Але таксама нейкі, не ведаю, ці паказнік, ці не, але вось што там спачатку нібы добра было, а потым... Тым больш, што нават калі глядзець... ну, нават калі там людзі не глядзелі матча, проста хайлайты, там Чэлсі атакуюць, а Мансіці вось спачатку матчу стрэлілі хутка некалькі галоў, а потым проста абараняліся. Таму вось тут таксама паглядзім спачатку, вось мы адразу можна сказаць, што у першым туры Чэлсі і Мансіці згуляюць. Так, якраз у нядзелю, да. Так, і ну, таксама цікава, бо Чэлсі зноў гэта новая каманда. Зноў новы трэнер, новыя гульцы. Ну, Чэлсі так, это для мяне, я не ведаю, другое запар в акно, такія закупкі, такія продажы, там хтосьці сыходзіць, там уже збіваешся з ліку, трэнера ўзялі таксама, як бы, ну, цікава, конечно, гэта ўсё за гэтым назіраць, але я думаю, не заўзятарам Чэлсі. Я скажу, не, мне як фанату Чэлсі не цікава за гэтым назіраць. Ну, таму, да. Гэта команда... З усіх трансфераў, я не ведаю, вось Педро Нету, як бы, штосьці адэкватнае, ну, на маю думку. А так, брамнікі там вось гэтыя з Вільярэала... Я не ведаю, адкуль брамнікі. Я не ведаю, навошта. Зноў гуляе ў таварскіх гульнях гуляў Санчэс, калі ён, ну, мінулы сезон не ён быў лепшым галкіперам, так скажам. І таксама гэта цяпер каманда, у якой 43 гульцы. Так, і ну так, ты вось кажаш, што яны падрыхтаваліся да еўракубкаў, і я, шчыра кажучы, прыймаю гэта толькі як жарт і не хачу праймаць гэта сур'ёзна. Ну гэта жарт, да. Так. На кожны кубак свая каманда. Так, бо я, ну, вось апошнія месяцы у мінулым сезоне Чэлсі паказвалі вельмі добрую гульню, і калі там
паказвалі табліцы пасля у новым годзе Чэлсі займала 3е месца ў АПЛ, а у апошнія матчы наогул было вельмі добра і шмат галоў. І вось казалася, што ўжо ёсць нейкі больш-менш стабільны склад, і зноў з'яўляюцца нейкія Ну новыя так, гульцы. мне падало, ну, як бы праблема асноўная была, што Пачэціна як бы звольнілі, да? Вот. Мгм. Можна было як бы не звальняць, даць яшчэ чалавеку, ну, яшчэ сезон, я там не ведаю. Не, чамусьці звольнілі, як бы. Той жа Юнайтед далі Тэн-Хагу яшчэ шанец. Не, Ну, ну там паглядзім, ведаеш, конечно. звольнілі не праз вынікі, а праз тое, што Пачэціна хацеў вось мець больш улады, Ну, я калі разумею, вось на да. трансферы, так? А вось кіраўнікі Чэлсі хочуць самі вырашаць, каго купляць. Вось яны і вырашаюць. Ну, яно як бы і бачна, да. Таму я не ведаю, Мне шчыра што кажучы, разлічвае Чэлсі. Ну, так, паглядзім. трошкі шкада трэнера, бо ну, мне здаецца, што гэта вельмі цяжкая сітуацыя, бо ну, вось столькі гульцоў, і кожны ж хоча гуляць, і як вось гэтым усім кіраваць. Калі мы кажам пра трансферы, таксама вось можам сказаць, што Конор Галагер, который już павінен быў перайсці ў Атлетыка Мадрид, ён ужо быў у Іспаніі, ён ужо там зрабілі здымкі на стадыёне, ён ужо павінен быў падпісваць кантракт, але там Чэлсі павінныя былі купіць, прабачце, я забыўся, якога яшчэ іннага гульца з Атлетыка яны павінныя былі купіць, і яны ў апошні момант сказалі: а не, прабачце, мы не хочам. І усе гэтыя варункі, пра которые яны дамаўляліся, для Атлетыкаў ужо непрымальныя. І вось пачаўся гэты хаос, Галагер вярнуўся да Лондона, і ці ён падпіша кантракт з Атлетыка ўжо і невядома. Ну, там, да, кажуць, што ўжо не, як бы. Ну, пакуль што яшчэ невядома, бо Чэлсі пачалі казаць, што слухайце, мы хацім Жао Фелікса. І што нібы калі яны дамовяцца і купяць Жао Фелікса, тады атрымаецца з Галагерам. Зноў жа, шчыра кажучы, я вось чытаў, некаторыя кажуць, што нібы Жао Фелікс, калі быў у Чэлсі мінулым разам, што нібы гэта быў што ён нібы добра сябе паказаў, але вось я неяк не згодны. І шчыра кажучы, наогул, калі можа гэта нейкая мая думка пра Жао Фелікса, але я бы не сказаў, што скажем так, чаканняў раней, калі ён перайшоў у Атлетыка, было нашмат больш. І мне здаецца, што ён гэтых спадзеваў не рэалізаваў. Ён не той добры гулец, якога чакалі ўсе. Ну, з Жао Феліксам там уже, мне падаецца, таксама это уже такая мемная сітуацыя. Гэты хлопец яшчэ не ўсё сказаў. Мне падаецца, там вось яму вярнуцца ў Партугалію, ў Бенфіку, таксама хадзілі чуткі, яму было б добра. Лепш за ўсё для яго, я лічу. Таму вось так. А просто вось зноў ж такі, вось прыйдзе ён у Чэлсі. Дзе ён будзе гуляць? Замест каго? Месца няма. Вось шчыра кажучы, месца няма. Тут проста трэба тады пазбаўляцца гульцоў, бо ў атацы Мадуэка гуляе нядрэнна. Нкунку на 100% будзе гуляць, бо ён амаль там найлепшы гулец разам з Палмерам. Вось яшчэ Палмер там трэці, гэта ўжо 3 гульцы ў атацы, і там хтосьці павінен быць яшчэ. Гэта можа быць і Джексон, который, я не думаю, што нашмат горшы будзе за Жао Фелікса, шчыра кажучы. Я наогул бы не сказаў, што ён там нейкі дрэнны гулец, можа там так яму няшчасціла шмат у мінулым сезоне, але ўсё ж такі стрэліў ён немала галоў.
А яшчэ ёсць Стерлінг, яшчэ ёсць Мудрык, яшчэ там гэты Ну вось спіс як бы ходзяць немаленькі. жа чуткі, што і Стерлінг як бы на выхад стаіць, і Лукаку на выхад стаяць, вось гэтыя гульцы, то Не, бок ну яны да Лукаку, канца напэўна, трансфернага. я шчыра кажучы, я пра яго нават не кажу, бо ён павінен сысці, ён не будзе Ну гуляць у так, Чэлсі, там як гэта бы у Італіі за ім ганяюцца, і пакуль так. што незразумела, хто там Напалі А хоча. так, са Стерлінгам гэтыя чуткі, так, яны яшчэ ў маю, у траўні пачаліся, што вось бо Стерлінг вельмі дрэнна гуляў напрыканцы сезону, і я памятаю, казалі, што ён, магчыма, будзе гуляць у Крыстал Пэлас. Пакуль што з гэтым нібы нічога не адбываецца, і ў таварыскіх гульнях ён Ну, гуляў. паглядзім, яшчэ як бы часу хапае на гэты конт. Так, можа так, бо штосьці мы затрымаліся на Чэлсі. Манчестер Юнайтед. Яны вельмі недрэнна выглядалі супраць Манчестер Сіці. Хочацца сказаць, што неяк Рэшфорд, штосьці з ім адбываецца, нават перапынак новы сезон. Ён зноў там некалькі момантаў не з найлепшага боку з сябе паказаў. Ну, галоўны няўдаха, можна сказаць, гульні, як бы не рэалізаваў моманты свае, такія добрыя. Гады 3-4 таму ён бы дакладна гэтыя галы забіў. Таму, ну, як бы Рэшфорд, не ведаю, у яго будуць, канешне, праблемы, ці будзе ён трапляць у склад. Ну, будзе змаганне такое, гэта вось для Тэнхага добра, што як бы ёсць каму там пазмагацца за стартавы склад. І зноў жа Гарначо праявіў сябе цудоўна. Толькі шкада, што ў іх вось Йора зламаўся, які прыйшоў другі па кошце гулец. Ну, увогуле гэта вось АПЛ, я зараз назову топ-5 прыдбанняў АПЛ. Саланке на першым месцы, там 67 мільёнаў, Йора 62 мільёны, потым ідзе вось Нету ў Чэлсі 62 мільёны, як бы Деліхт там, здаецца, 50 мільёнаў, а хто там Анана у Астон Вілу прыйшоў. То бок, як па мне, тут імёны не такія гучныя, як гучныя іхнія лічбы. Ну, Саланке 67 мільёнаў, ну камон, куды... Так працуе інфляцыя. Што адбываецца з АПЛ? Усе смяюцца, як бы, там, заўзятары Ла Лігі кажуць, ну, там, я зайшоў, паглядзеў, ага, Саланкі, 67 лямаў, ўсё, типа, да пабачэння. А я бы не сказаў, што гэта нейкі, ну, што гэта там дрэнны ці неўдалы трансфер. Саланкі ўжо пару сезонаў сябе паказвае у не найлепшай камандзе, і ён страляе галы, таму... Ну, па шчырасці, ён адзін сезон правёў. Вось это быў яго другі сезон у Бормуце, і першы сезон у яго быў, ну, правальны. Нават вельмі. Ён там доўга не мог забіць першы свой гол за Бормут. Ну, да, вось гэты сезон крайні, што быў, то як бы добра адгуляў, але ізноў жа там, калі пенальці адкінуць, там не так і шмат. Ну, не ведаю, просто што сам цэннік, як заўжды, усе ведаюць, што ах, это клуб з АПЛ, ўсё, трэба накідаць па максімуму, а тым больш, калі гэта ідзе пераход з клуба ў клуб, то, ну, адной лігі АПЛ, то там увогуле у іх з гэтым усё сур'ёзна. Таму, ну, вось Деліхт, калі прыходзяць, у іх праблемы з абаронай, там, канешне, яны будуць шукаць яшчэ эту звязку сваю цэнтральную, але яшчэ вось яны ж усё ў пошуках Гуарта. Сёння стала вядома, што Ван-Бісака пакінуў, дарэчы, да і далучыўся да Вэст-Хэма. У Вэст-Хэма там збіраецца такая банда сур'ёзная. Амаль нікога знакавага не страцілі, але прыдбалі вельмі шмат гульцоў, і па якасці такіх, ну, то бок Вэст-Хэм Моеса і Вэст-Хэм Лапітэгі это будзе проста зямля і неба. Там сур'ёзная перабудова намечаецца. Будзе цікава за імі назіраць. Ну, і для канкурэнцыі лігі, я думаю, просто шыкоўна. Ну, так, паглядзім, ці яны будуць біцца за... Не, ну, яны павінныя біцца за Еўракубкі, тым больш... Ну, за Еўракубкі, там так. За 7-8 клубаў могуць гуляць у Еўракубках. Таму, напэўна, біцца будуць. Тут пытанне, ці за Лігу Еўропы, ці за Лігу канферэнцыі. У мяне таксама вось пытанне пра Астон Вілу і Арсенал. Больш пра Астон Вілу, хаця ці ў них атрымаецца
зноў заняць 4-е месца, ці яны будуць біцца яшчэ вышэй, бо спачатку сезону яны нават, ну, я не скажу, што яны біліся за чэмпіёнства, бо можа не, але па пунктах яны там Ну, прынамсі у першай частцы сезону яны біліся за першае месца, скажем так, так. да Boxing Day можна ж прыгадаць вось гэты перыяд, калі яны на сваім полі і Арсенал перагулялі, і Ман-Сіці, і там ўсё вельмі сур'ёзна выглядала. Так. Ну і ўвогуле яны вельмі сур'ёзна і на сур'ёзным узроўні скончылі чэмпіянат, як бы. Прабіцца ў лігу чэмпіёнаў пры такой канкурэнцыі гэта дасягненне. Ну, ці можна ад іх чакаць паўтарэння? Ну, напэўна, варта, але у Эмеры заўжды як бы былі праблемы. Вось ён паказваў добрыя сезоны, а потым маглі ўзнікаць праблемы, асабліва калі пачынаеш біцца на два франты. Ну, яны страцілі вельмі сур'ёзных гульцоў. Это Луіс і Діабі. Праўда, зарабілі на іх гэтыя гульцы сур'ёзную такую дыхтоўную ролю адгульвалі ў іхняй, ну, камандзе того сезону. Прыйшлі вось да іх, як я казаў, Анана з Эвертона, бельгіец вельмі. Ну, добрае прыдбанне, я так разумею, это больш на замену ось Дугласу Луісу. Ну і там шмат яшчэ розных гульцоў. Матсон таксама Так, добры. Ян Матсон, да, які мае досвед і ў лізе чэмпіёнаў пагуляўшы, і от Челсі ўжо далучыўся, да. Ну, не ведаю, цікава будзе паназіраць, але тут ужо будзе канкурэнцыя, канешне, і, ну, цяжка сказаць. Тоттенхэм нават не ведаю. Наўрад ці, мая думка, што Астон Вілла наўрад ці паўторыць, ну, толькі там, калі яны займуць 5-е месца, і АПЛ з 5-го месца ў ліжку чэмпіёнаў. Вось такі разлік. А тое, што яны ў топ-4 праб'юцца, ўжо неяк слаба верыцца. Хаця, ізноў жа, калі адкідвацца, што прыйшоў да Ліверпуля Арне Слот, новы чалавек у АПЛ, хоць і каманда там засталася ад Клопа неблагая, але давядзецца Арне Слоту як бы прызвычайвацца і Ліверпулю новаму. Ну, могуць быць мне здаецца, вось, варыянты. што хаця гэта заўсёды было так, каб быў поспех у каманды у АПЛ, мне здаецца, што вось найважнейшая гэта стабільнасць. І калі вось самае цяжкае, што гэта калі ты там Астон Вілла, ці там Тоттенхэм, ці там нейкая нават Вестхэм, который часам прабуе нібы падыходзіць дзесьці так бліжэй топаў, а потым штосьці здараецца і яны пачынаюць траціць пункты. Вось гэта стабільнасць, бо нават Тоттенхэм, ну нібы у апошнія дзесяцігоддзі гэта каманда, которая вось бліжэй за ўсіх падыходзіць да топ-4, каб вось яны кажуць, што мы хочам лічыцца гэтай камандай топ-4. Але нават у мінулым сезоне гэта каманда, которая я забыў, ці разам з Арсеналам, ці разам з кімсьці яшчэ, гэта ж каманда, которая даўжэй за ўсіх не прагульвала матчы. А потым вось калі прагуляла першы, ужо там другі, трэці, чацвёрты і нічыі, і вось і проста так, і проста пачалося. Да, было такое. Ну і памятаем, як усё скончылось, да? Ну так. Давайте прайграем, давайте не дамо Арсеналу чэмпіёнства. Ну і што там выбесіла Пастухаглу? Канешне, да. Ну і не ведаю, ось трансферная палітыка таксама. Ну, хаця, можа, ім... Не, я бы не сказаў, што там штосьці дрэнна. Ну, я б не сказаў, што яны моцна падмацавались. Саланкі з такіх ось гучных трансфераў, і яшчэ там 40 плюс аддалі за Грэя Сліца, цэнтральны паўабаронца, малады хлопец, ну, не ведаю. Ну, вось тут пытанне... Ну так, я згодны, што калі мы кажам пра закупы, там нічога вельмі цікавага новага, хаця яны могуць... Ну, паглядзім на Саланкі, можа, вось у лепшай камандзе ён будзе яшчэ лепшым гульцом. Тут просто яму, канешне, так, тут просто вось пытанне, што нават нібы ў мінулым сезоне у Тоттенхэма не найгоршы склад. І яны могуць нядрэнна гуляць,
просто вось нават з гэтымі гульцамі можа вось у Пастакоглу больш не ведаю працы псіхіялагічнай, напрыклад, было неяк іх трэба просто змусіць добра гуляць, бо яны могуць гэта рабіць, але вось просто кожны раз штосьці здараецца і ўсё гэтае добрае губляецца. Таму так, на Тоттенгем паглядзім. Про Арсенал? Арсенал. Можна, Так. да. Вось Арсенал, як па мне, сама лепей праводзіць гэта міжсезонне. Просто ідэальныя трансферы, на маю думку, яшчэ больш узмацняюць сваю лінію абароны з прыходам Калафіёры. Увогуле 45 мільёнаў заплацілі, там такія авансы гэтаму гульцу, як бы, ну, хто сачыў за Балоняй, ведаюць, што гэта за гулец, як ён правёў сезон апошні. З Балоняй разам у Лігу чэмпіёнаў выйшлі. Ну, і па факту гэта адзіны трансфер. І калі так разабрацца, Арсеналу-то больше не трэба было. Як бы яны дадалі яшчэ ў свой склад топавы, які, ледзь не самы моцны, там з Ман-Сіці яшчэ паспрачацца трэба. Всё, як бы Артэта разумее, што ён 2 сезоны запар быў вельмі блізкі да мэты, і яму літаральна не хапала дзесьці ўдачы, дзесьці ўпэўненасці, дзесьці там нейкай досведу. Яны ўсяго гэтага набралі. Вось калі ў іх і былі праблемы, то вось менавіта крайні абаронца і Калафіёры павінен закрыць гэту пазіцыю. Таму Арсенал выглядае вельмі сур'ёзным прэтэндэнтам на чэмпіёнства, і як бы я думаю, калі Волкер там і астатнія там, хто яшчэ выказваўся на думку, што Ман-Сіці можа згубіць чэмпіёнства, яны ў першую чаргу маюць Арсенал на ўвазе. Ну, я бы не сказаў, што там нейкія фантастычныя трансферы, бо ўсё ж такі гэта... Дык няма іх, адзін трансфер. Так, адзін трансфер. І... Ну, выкупілі Рая, як бы. Ну, гэта так, нават, ну, можам палічыць, няхай будзе, тут з гэтым я згодны. Просто тут вось пытанне, гэта усе пра гэта кажуць, і вядома, што ў Артэты ён трэнер, ён мае свае погляды, і гэта ён усё ж такі кіруе ўсім гэтым. Зноў ж такі няма нападніка. І шчыра кажучы, я не той, хто... Я не думаю, што гэта там нейкая вельмі сур'ёзная праблема, што праз гэта... што, ну, без форварда гэта проста катастрофа. Але калі мы там параўноўваем ужо да Ман-Сіці мінулага сезону, ёсць Холанд, ёсць Альварес. У Арсенала, шчыра кажучы, ну, нават аніводнага не можна назваць, што там ёсць нейкі добры форвард. У першым сезоне гэта быў Хесус. У другім сезоне ў мінулым, ну, ён ужо... Ну, па-першае, ён і там траўма была вельмі доўга. А па-другое, ну, вось там гэтага форварда так і не... Ну, ён і не з'явіўся. І гэта, ну, гэта ўсё ж такі можа быць праблемай. Ну, яны ж Кая Хайверса выкарыстоўвалі як цэнтральнага нападніка. Ну, як бы кажуць, што як бы ім трэба быў нападнік, але, ну, хто, я не ведаю, там казалі чуткі пра Айвана Тоні, ну, чамусьці як бы больш няма гэтых чутак. Мне падаецца, што Артэту як бы ўсё задавальняе. Ён робіць ўсё ж такі ухіл, што абарона, калі прыгадаць, у іх жа ж была лепшая абарона ў мінулым сезоне, Так, так. а свае галы яны таксама забівалі, проста процьма галоў забівалі. Таму я думаю, тут для Артэты это вось... Адзінае, што мне хочацца сказаць, дадаць, вось гэта ў мяне, ну, нават у мінулым сезоне, мяне вялікія спадзевы, што Нкетія будзе вось гэтым галоўным нападнікам, бо ўсё ж такі ў яго атрымлівалася. Я не ведаю, што здарылася ў мінулым сезоне, што ён не так часта гуляў, а калі гуляў, гэта, ну, можа было не вось замала часу, каб паказаць сябе. Вось мне здаецца, што ён павінен нібы быць у іх галоўным форвардам, але вось штосьці яго не
не даюць яму часу пагуляць. Не, ну я думаю, будзе гуляць ўсё ж такі Жезус, Габрыэль і як бы Кай Хаверц. Вось это будуць галоўныя выбары. Ну, як бы ў іх хапае, і Трасар забівае, і Сака забівае, і Мартинелі павінен выправіць становішча, як пазамінулым сезоне ён быў значна лепей. У іх як бы атакуючага патэнцыялу таксама хапае, а Анкетыя ўвогуле апошнім часам звязваюць, што ён можа пакінуць як бы клуб следам за Смітроў, таму што як бы малады, гуляць хочацца ўжо, ну як 25 гадоў чалавеку, а ён яшчэ невызначаная роля ў клубе. Таму не ведаю. Магчыма, яшчэ на гэты сезон як бы застанецца, таму што Артэта нікога не набываў і як бы глыбіня складу трэба, але калі прапануюць ім там больш за 30 мільёнаў, там 40, я думаю, яны яго і могуць і адпусціць. Таму Нкетыя як бы не ўваходзіць асабліва ў планы Артэты, на маю думку. Але ну паглядзім яшчэ да трансфернага закрыцця шмат Не, часу. я думаю, што не ўваходзіць, калі мы можам казаць там пра першы склад, але так агулам, Ну, я ж напэўна, кажу, ўваходзіць. для глыбіні яно як бы трэба, але я не здзіўлюсь, калі яны яго прададуць за добрыя грошы. Вот як Смітроў прапанаваў Фулхэм там 32 мільёна і як бы Смітроў Ну, паехаў. Я бы здзівіўся, толькі я думаю, што там можа Смітроў сам хацеў Ну, магчыма, да. Вельмі мала часу. Там залежыць проста, ці сам гулец хоча. Так, я думаю, што так трошкі больш хуценька, а Ньюкасл Юнайтед таксама забыліся мы пра гэтую каманду, бо мінулы сезон быў у іх вельмі цяжкі праз тое, што амаль палова каманды не гуляла ў іх. Зноў жа пара трансфераў, можа нават не вельмі добрых. Льюіс Холл з Чэлсі найдаражэйшы 33 мільёны. Ці ёсць у іх спадзевы на лігу чэмпіёнаў? Думаю, спадзевы, канешне, ёсць, але сапраўды нейкага такога я не бачу карціны такой агульнай цэлай, што яны будуць у топ-5. Яны, безумоўна, будуць змагацца там нараўне там з Тоттенхэмам, вось сюды я дадаю Вест Хэм, Астон Вілла, да, Чэлсі той же, хаця, ну, трэба глядзець з гэтым усім. Таму канкурэнцыя вялізная, і хто тут выстрэліць? Ну, Ньюкасл, на маю думку, у гэтым сезоне у іх там праблемы ж і з уладальнікамі клуба, там і Сэдді Хоу казалі, што ён можа сысці як бы на пасаду трэнера Англіі. Там такая ў іх. Хіба ён казаў, што не. Ну, спачатку як бы, да, яго, але ён потым типа это як адрэзаў. Там і за Горданом Ліверпуль ганяўся, былі чуткі, што і Гордан як бы гатовы сысці быў. Таму так, не ведаю, Ньюкасл менш за ўсіх мне так дае некую карціну, што яны могуць прабіцца ў топ-4. Я бы сказаў, што дзякуючы Ісаку яны могуць усё. Тут насамрэч я згодны, што ёсць проста спіс камандаў, которые будуць біцца за 4-5 месцы. А у каго атрымаецца, тут проста прадказаць нерэальна, бо Астон Вілла толькі адзін добры сезон паказала, Ньюкасл раней 1,5 сезоны паказалі добрае, і ўсё ж такі ў мінулым сезоне шмат праблемаў было, і гэта таксама прычына, чаму ў іх не атрымалася. І паглядзім, ці новы сезон усё ж такі яны павярнуцца на свой найвышэйшы ўзровень. Вест Хэм, проста пакуль што ёсць трансферы, былі добрыя гульцы ў мінулым сезоне, паглядзім, як у Лапітэгі атрымаецца, што паказаць. Таму так, каманды ёсць, прэтэндэнты ёсць, а ў каго што і як атрымаецца, гэта, на жаль, прадказаць вельмі цяжка, і проста паглядзім, што выйдзе. Гатовы ты спрагназаваць топ-4 по завяршэнні сезона? Вот яшчэ не пачаўся сезон, ты толькі бачыш там карціну трансферы, там працэзонныя нейкія гульні. Просто так, я магу паспрабаваць заўсёды можна, а што выйдзе? Я ўсё ж такі тут буду у мінулым сезоне так казаў, і я лічу, што так павінна было быць, і ў гэтым сезоне нічога не змянілася. Ўсё ж такі лічу, што Арсенал павінен перамагаць у гэтай лізе.
Ман-Сіці павінен быць другі, хаця ну так павінен быць другі тут нават цяжка. Я думаю, што на ўзроўні Арсенала і Ман-Сіці нікога няма нават блізка. Ам, м-м-м-м. Третье, Вось четвертое. трэцяе, чацвёртае, пятае, там 5, скажам. Ну, давай Так, 5. цяжэй, цяжэй чаму? Вось мне здаецца, што або так, мне здаецца, што Юнайтед, Ман Юнайтед, Ліверпуль і нават Чэлсі будуць блізка да сябе. А вось у якой паслядоўнасці гэта ўжо цяжка. Я ўсё ж такі скажу, няхай будзе Ліверпуль, Чэлсі, Ман Юнайтед. Вось так. Арсенал, Ман-Сіці, Ліверпуль, Чэлсі, Ман Юнайтед. Ну, зразумела. Но я думаю, што Ліверпуль паспрабуе навязаць барацьбу. Чэмпіёнамі наўрад ці, канешне, стануць, але таксама трэцяе месца будзе за Ліверпулем. Ман-Сіці і Арсенал будуць змагацца, цяжка зараз прадказаць, хто займе. Ну, Арсенал выглядае фаварытам у гэтым сезоне для мяне. Ну, хай будзе, да, Арсенал, Ман-Сіці, Ліверпуль. Четвертое месца. Тут уже складана, не ведаю. Тут усё цяжка. Аддам Тоттенхэму четвертое месца. Ну, і там уже Юнайтед пятый. Челси не ставлю в топ-5, не веру. Я і у новага трэнера, і трансферы не слаба верыцца. І Палмер не выцягне другі сезон запар, так. Таму вось такая моя топ-5. Ну, гэта паглядзім. А пра Палмера, адзінае, што скажу, нішто не кажа пра тое, што ён будзе гуляць горш. Бо на Еўра ён выходзіў на 10-15 хвілінаў і быў найлепшым гульцом на поле. Таму, гэта так, гэта проста каментар, который нічога не значыць, проста думка. Я яшчэ хацеў запытацца пра тое, што ты думаеш пра новыя каманды, ці хтосьці з іх застанецца, ці будзе як заўсёды ў апошнія сезоны. Ну, складана сказаць, як бы, хто там у нас, Саутгемптон падняўся, да, Іпсвіч і Лестер. І Лестер, да. Ну, Лестер па логіцы павінен заставацца, а хто будзе, каго яны выціснуць? Ноттынгем, напэўна. А вось, прабач, я адразу скажу, а мне здаецца, што найлепшыя шансы ў Іпсвіча, бо Лестер усё ж такі страціў свайго трэнера, і што з імі адбудзецца ў новым сезоне, цяжка сказаць. А Іпсвіч добра сябе паказалі, яны вось менавіта адзін з, не ведаю, ці з найлепшых, але з вельмі добрых гульцоў, гэта быў Хатчынсон, которага яны купілі ў Чэлсі, ён у іх застаецца. Таму я бы сказаў, што фаварытам, каб застацца, гэта будзе Іпсвіч, і гэта каманда, которая можа здзівіць. А Лестер, калі, шчыра кажучы, я нават не паглядзеў, ці яны шмат гульцоў прадалі, ці не, хіба не. Калі трэнер не так і шмат там, да. Правядзе добрую працу, то, Лестер можа... Хаця я бы сказаў, што ўсё ж такі Іпсвіч фаварыт тут. Застацца, да? Так. Вось, не ведаю. Мне падаецца, што Ноттынгем, Фулхэм сур'ёзныя праблемы будуць мець. Вось цікава, ці як там Эвертон прыдайчы. Фулхэм? Я бы не сказал, а чаму Фулхэм? Яны купілі, вось мы казалі, і ў Арсенала, хаця Чэлсі выкупілі ў іх таксама абаронцу. Яны прадалі Жао Паліне, можна сказаць, такога цэнтральнага гульца. Гэта, у цэнтры поля, калі гуляеш такога гульца, а каго яны на замену знайшлі? Не ведаю, яны з Тоттенхэма прыйшоў свабодным агентам, Сесіньён, Смітроў, не ведаю. Мне вось падаецца, што ў Фулхэма могуць быць праблемы. Хаця там трэнер у іх добры, Марко Сілва. Так, гэта каманда трэнера, таму можа, ўсё ж такі думаю, што ў іх можа і штосьці атрымацца. Напэўна, каманды так, которые рызыкуюць, гэта Ноттынгем, Эвертон
у апошнім сезоне біўся за жыццё толькі праз Снятыя кару. пункты, да. Так, а так яны былі б у сярэдзіне табліцы. Ну, Можа яшчэ вось у Брэнтфарда быў цяжкі сезон апошні. Хаця ў іх паглядзім, ці вось Тоні застанецца, што з ім будзе. Ну, у іх там два сур'ёзных падмацаванні вось падаспелі. З бельгійскай лігі цэнтральны нападнік прыйшоў за 30 мільёнаў там. І вось у Ліверпулі яны выкупілі Фабіо Карвальо, які так і не знайшоў сябе нават пры слоце, як бы не далі яму шанса. Ну, не ведаю, магчыма, трэба было проста прадаць. Вось это два такіх гульца, якія, ну, могуць сваю ролю згуляць. Ну, я думаю, што вось мы можам сказаць, што Ноцінгем Форест гэта найгоршая каманда з усіх. Ну, вось мне падаецца, да, што Ноцінгем як бы выглядае такім аутсайдерам з тых, хто застаўся, як бы, ну, хто в АПЛ быў. Ну, давай, можа, да астатніх ліг так, прабяжымся. Я думаю, што хуценька можам. Ну. І адразу пытанне. Ці ўжо мы ведаем, хто будзе чэмпіёнам у Гішпаніі? Ох, вось апошні тыдзень пакінуў сумневу. Вось да апошняга тыдня, што прайшоў там апошнія 7 дзён, я быў упэўнены, што як бы Рэал спакойна забірае чэмпіёнства. Я і зараз як бы упэўнены, але адсотак таго, што Рэал стане чэмпіёнам, паменшыўся, таму што перабудова у Сімеоне і вось прыход Альварэса, такія людзі, такія падзеі звычайна робяць розніцу. І як бы у Сімеона хапае досведу, і ён можа гэтым гульцам паказаць, што вы можаце ўсё зрабіць як бы і кінуць выклік Рэалу. То бок Хуліан Альварэс, Ленарман са Сосідада прыйшоў. Мы бачылі на Еўра, як ён у абароне гуляў добра. Не ўлічваем там аўтагол. Это з кожным бывае. Так, да, Сёрлут прыйшоў, які пасля Доўбіка быў другім бамбардзірам у тым сезоне. Гэта ўсё глыбіня складу. Ну так, там сышоў Марата. Яшчэ магчымы Галагер. Так, яшчэ можа быць Галагер. Там яшчэ яны кагосьці набылі, зараз я скажу дакладна. Не, всё, да, усе тыя тры гульцы. Яшчэ чакаецца Галагер. Ну, як бы я лічу, што гэтага немала, і гэта ўсё як бы ўсё проста ў кропку, проста ўсё, што трэба было, там як бы застаецца Грызман, не з'ехаў. Таму Сімеона могуць кінуць выклік, але ўсё ж такі я лічу, што Рэал галоўны фаварыт там з адсоткам у 70. Ну, што яны будуць чэмпіёнамі Ла Лігі. Таму што мы сказалі, што хто прыйшоў к Атлетыку, але і ў Рэала сур'ёзныя папаўненні. Мы ведаем, лепшы там трансфер, можа, за ўсю гісторыю футбола — это бесплатна Мбапэ. Эндрык прыйшоў, але ёсць у іх такое, што як бы перакос усё ў лінію атакі. У абарону проста няма нікога. Пасыходзілі людзі, якія выдалі сезоны жыцця, там Тоні Крос, абаронца цэнтральны пакінуў каманду, Фернандэс. Таму як бы ў абароне ў іх вось праблемы, што няма каму, ну, будуць шукаць, ну, нікога ж і не купілі. Вось, дарэчы, заўтра ўжо будзе суперкубак, таму можна будзе паглядзець, хто там выйдзе. І гэта, канешне, не кажа нам ні пра што, але ўжо пасля суперкубка ў чацвер пачынаецца Ла Ліга. У Ла Лізе, дарэчы, будзе цікавы фармат прагляду. Яны па две гульні з чацвярга па панядзелак паказваюць. Можна абсалютна ўсе матчы паглядзець тура. Ну, то бок это для заўзятараў Ла Лігі это просто кайф. Таму, ну, вось лічу, што Барселона для мяне, вось яны будуць змагацца за другі радок, за трэці, але ніяк не за... Я, шчыра кажучы, думаю, нават за другі не ўпэўнены. Хаця могуць, ну, тут проста гледзячы на тое, як Атлетыка ўзмоцніліся, хочацца сказаць, што ў Барселоны нават на гэта шансы памяншаюцца вельмі хутка. Ну, там проста перабудова, ім трэба чакаць грашэй. Ну, ось учора яны, дарэчы, гулялі з Манака і там разгромна прайгралі, просто не ведаю, ніякай канцэпцыі, ніякай структуры, што гэта было, на гэта было жахліва глядзець. Там нейкія яны трафей прайгралі, які там не прайгравалі там да гэтага 5-7 гадоў, ну, таварыскі трафей. І вось яны яго прайгралі, як бы, ну... Мне здаецца, пакуль што ўсё выглядае кепска.
Так, што Барселона... Хаця, не, хацеў сказаць, што чакаюць яе дрэнныя часы, хаця я яшчэ раней, яшчэ 2 ці там 3 гады таму пра гэта думаў, і проста у іх часам з'яўляюцца маладыя зоркі, і хто ведае, можа гэта час, каб яшчэ новыя зоркі з'яўляліся. Ну, Ла-Месія нікуды не дзяецца, да. Вось мы бачылі на Алімпіядзе, там было шмат гульцоў як бы з Барселоны. І ў тым сезоне ўжо з'явілася шмат зорак. Ну, то бок Барселона, трэба разумець проста, у якім яна зараз стане фінансавым, і што вось яе задача гэта там другое, там трэцяе месца, навязаць барацьбу да апошняга і ў лізе чэмпіёнаў як мага далей прайсці там. 1/4 гэта для іх уже поспех, гэта добрыя грошы. І я вось зараз назову топ-5 трансфераў Ла Лігі. Тут без бонусаў 75 мільёнаў Альварес першае месца, 55 мільёнаў Дані Ольма другое месца, на трэцім месцы Эндрік 48 мільёнаў, і потым ідзе вось Ленорман 35 мільёнаў і Сёрлуд. З пяцёркі лепшых тройка гэта Атлетика Мадрид. Ну, то бок это вельмі сур'ёзна. Мы не дадаем сюды Мбапе. Ну, Мбапе не даем, бо бесплатно прыйшоў, да. Ну, гэта таксама, каб людзі разумелі, што гэта не зусім усё ж такі бесплатна. Так, вядома, што Рэал не заплаціў грашэй ПСЖ, да. Але гэтыя грошы заўсёды ідуць гульцу. То бок, можна сказаць, што на гэтым зарабіў МБП. Гэта часцей за ўсё, калі гулец становіцца свабодным агентам, тады агент заўсёды кажа, ну тады хтосьці ж павінен на гэтым зарабіць, няхай гэта ўжо тады будзем мы. То бок агент і гулец. Таму так, калі мы кажам пра фінансы Рэала, яны выдалі столькі ж грашэй, калі б яны куплялі яго у ПСЖ, проста гэтыя грошы пайшлі не клубу. Ну, шчыра кажучы, пра Гішпанію, мне здаецца, ўжо і няма што сказаць. Да. Ну, як бы асноўнае мы абмеркавалі. Там уже пад цягам сезона будзем глядзець. Так, ідзем далей, можна пра Бундеслігу. Так, і мне гэта за апошнія дзесяцігоддзе, так, першы сезон, калі мы спачатку не ведаем, хто будзе пераможцам, бо ў мінулым сезоне мы б сказалі, што Баварыя проста толькі таму, што мы не ведалі, што там чакаецца хтосьці іншы. А вось у гэтым сезоне ўжо цяжка сказаць. Ну вось да, крызіс Баварыі, як бы ён так вось збіраўся, і зараз такой лавіна як бы спусціўся, вось яны страцілі чэмпіёнства, там не заваявалі ўвогуле ні аднаго трафея. Упершыню за шмат гадоў. Упершыню за 10 гадоў яны як бы страцілі чэмпіёнства, і упершыню там за 10 гадоў мы кажам, што Баварыя падыходзіць да новага сезона не ў статусе фаварыта. Таму што перабудова, вельмі дзіўная перабудова, робяць ухіл на моладзь, на трэнера без досведа, як мы ведаем, кампаній прыйшоў. Гульцы з сярэдніх клубаў, канешне, падавалось, што яны як бы гуляюць добра, але з сярэдніх клубаў Англіі, з Крыстал Пэлас, з Фулхэма попрыходзілі, там Алісе, Палінье, ну гэта там абаронца цэнтральны прыйшоў ужо са Штутгарта, але атрымаў траўму, да? Ну, адзінае, што я хачу сказаць, ведаеш, там пра Паўліньо, напрыклад, усё ж такі топ-клубы хацелі яго купляць. Хацелі, тут самае цікавае, што ён з Баварыі ўжо там тым летам дамой. І вось купілі, так, Олісе таксама гулец зусім не найгоршы. А калі мы кажам пра кампанію як трэнера, безумоўна, я згодны, што гэта пакуль што яшчэ... Гэта трэнер без досведу ў топ-клубах усё ж такі. Досвед у яго ёсць. Ну, проста уяві на месцы сябе, ну, то ты прыходзіш, да, і трэніруеш Нойера. У тебе як бы ніякіх дасягненняў няма. Ты там гуляў супраць Нойера, і ён, ну, перагульваў цябе там у лізе чэмпіёнаў, і ты прыходзіш і пачынаеш яго трэніраваць. Ну, гэта як бы можа згуляць праблем. Я, конечно, разумею, што хутчэй за ўсё там Нойер, хто там Кіміх яшчэ ж не сышоў, да, вось гэтыя ўсе гульцы з досведам, яны, наадварот, павінны яму дапамагаць. То бок, ну, перадусім каманда. Проста Алонса таксама быў трэнерам без досведу, а ведаеш, а цяпер мы кажам, што ён пераможца.
якіх гульцоў ён сабраў, там не было зорак, ты што, ты паглядзі, это ноунеймы по факту, ну, Не, ну у я Байера згодны, былі гэта так, напэўна, трошкі мае іншая як ўплыв. бы сітуацыя, да. Ну, я не кажу, што прям там усе залажаюць яго, але гэта рызыка, это пэўная рызыка, калі ты бярэш такога маладога трэнера без досведу, які там вылецеў з Бёрнлі, з АПЛ, і ён прыходзіць кідаць выклік такому Байеру. Я, конечно, не веру, што Байер другі сезон запар пройдзе без там паражэнняў, таму што такое проста немагчыма. Але ну ўсё ж штосьці бывае ў першы раз. І Алонса кажа, патрымай мае піва. Ну, я просто, да, не веру. Ну, там просто некая містыка была ў тым сезоне, што яны там ратавались на 97-й, на 98 хвілінах, але Байер падыходзіць у якасці галоўнага фаварыта. У іх, канешне, будзе зараз праблема, што это Ліга чэмпіёнаў, другі фронт як бы адкрыты, да, ну, заўжды цяжэй біцца. Ну, яны ж Ну, і ў Лізе паглядзім. Еўропы гулялі да канца, таму тут не думаю, што гэта нейкая вялікая змена будзе. Тут хутчэй вялікі ўплыў тое, што тут мы маем новы фармат у Лізе чэмпіёнаў. Ну да, Хаця еще не толькі ў Лізе чэмпіёнаў. паўсюль, да. Так, паўсюль, таму Будзем глядзець. Ну, пра Бундеслігу вось, да, галоўнае, што ці паўторыць Байер Леверкузен такі ж шыкоўны сезон, і ці зможа ён утрымаць як бы першасць. Што І думаеш пра Барусію? Яна страціла зашмат ці штосьці, ці нейкі шанец ёсць? Бо Не, ну, трэнер сышоў, ну, форварды проста, я бы сказаў, што там замена, бо Фюлькрук пайшоў да Вестхэма, але прыйшоў з Штутгарта Гюрасы. ну, як бы вельмі добрая трансферная кампанія, на маю думку. І Паскаль Байера Грос таксама атрымала. перайшоў да Барусі. Тут у іх, да, Герасі, ось учора перайшоў Байер з Хофенхайма, таксама такі добры гулец у рамках Бундеслігі. Ян Коўту з Жыроны, ну, па факту з Ман-Сіці, але ён у Жыроне ў тым сезоне гуляў, вельмі добра сябе праявіў таксама. Ну, як бы вельмі добрая трансферная палітыка. А ну, каго яны па факту згубілі, это што сышлі Хумельс і Ройс, як бы ветэраны, і Фюлькруга вось Вестхэм выкупіў недавно. А так, мне падаецца, яны больш прыдбалі. Ну і тут будзе, конечно, цікава, як Нуры Шахін. Это вось вельмі падобна штосьці на становішча з кампаніі ў Баварыі. Таму вось гэтыя два А я фактары думаю, што, робяць... ведаеш, прабач, не зусім, бо Шахін усё ж такі ўжо быў у сістэме Ну, клуба, быў, да, і няма паўсезонны. такіх зорак, як у Мюнхене. Ну, я кажу прыкладна ж, да, не Ну, кажу, не, ну што так, адзін у гэта адзін, але, так, ну, проста да. таксама ён першы раз галоўны трэнер, новая сітуацыя, гэта Вось напэўна. гэта ізноў жа вельмі падобная сітуацыя, як у Ла-Лізе, да? Ёсць 3 каманды, якія хутчэй за ўсё будуць змагацца за чэмпіёнства. Ну і будзем спадзявацца, напэўна, з'явіцца які-небудзь там цёмная конік. Адзінае, там, да. што таксама хачу дадаць, што як і ў мінулым сезоне сябе можа добра паказаць Штутгарт, нягледзячы на тое, што яны прадалі гульцоў, яны таксама ж вельмі шмат набылі. Ці гэта будуць добрыя гульцы для іх ці не, мы гэта паглядзім, але ну, каманда змянілася так сур'ёзна. Ну да, вось у іх галоўнае, што яны захавалі трэнера, як бы, вось гэта для іх самае галоўнае. Згубілі яны, канешне, шмат. Для іх Ліга чэмпіёнаў гэта ўжо дасягненне, я думаю. Там вялікіх яны не... Хаця новы фармат зараз цяжка казаць, там жа ж 1/16 будзе, да. Тут цяжэй казаць вось пра каманды слабейшыя, бо ну, сільныя яны заўсёды, як выгульвалі, так і будуць выгульваць, а вось як будзе ў такіх сярэдніх і слабейшых, гэта мы так паглядзім. Ну, мне ў Штутгарта вось падабаецца, што як бы яны зрабілі, можна сказаць, замены вельмі раўназначныя тое, што страцілі. Як бы просто ці атрымаецца у іхняга трэнера Хёена, да, ізноў жа наладзіць такую гульню. Штутгарт заняў другое месца, трэба не забываць гэта. Яны вось будуць гуляць за суперкубак з Байер Леверкузенам у суботу. Таму не Баварыя будзе гуляць, а Штутгарт менавіта за суперкубак. Таму, ну, цікава, да, цікава. Ну, я лічу ўсё ж такі Байер Леверкузен як бы фаварыт.
А я, Баварыя прабач, будзе. я нават забыўся, што я думаў, што Кейн можа хаця б у суперкубку пераможа. Не, яны ж трэцяе месца ў апошнім туры там страцілі другое месца, а Байер жа ж усе кубкі забраў у Германіі, і Так, таму так, яны з так. другім месцам будуць гуляць. Ну, таму вось такая ў іх расстаноўка сіл перад пачаткам Ну і сезону. таксама дадам, што у Лейпцыга нічога не змянілася. Ну вось яны прадалі Эльма і ўсё. Ці ну просто хочу сказаць пра тое, што яны хутчэй за ўсё застануцца камандай, которая будзе біцца за 4-е месца. Ну так, будуць даваць сваю канкурэнцыю патрэбную Так. ў Бундслізе, ну. Ну і можам хутенька Серыя А, да давай. серыя А. Мне здаецца, што Інтэр застаецца фаварытам хіба. Ну, Інтэр, безумоўна, застаецца фаварытам, таму што асабліва нікога не прадалі. Придбалі Фрэтэзі з Сасуола, яны за ім ну, як бы яшчэ там цягам того сезона. Таксама цягам того сезона ўжо было вядома, што Зелінскі прыйдзе, і ён прыйшоў свабодным агентам, і ў Зелінскага праз гэта былі праблемы як бы з кіраўніцтвам Напаля, але ўжо яго гэта не хвалявала. І Інтэр толькі ўзмацніўся, там яшчэ ось Тэрмі прыйшоў з Порту, калі мы памятаем, такі быў нападаючы, бывае забівае шыкоўныя галы. Таму проста Інтэр выглядае ізноў, што гэта можа быць там чэмпіёнства за там 10 тураў да завяршэння чэмпіяната. Паглядзім, канешне, як сябе праявіць там Ювентус, Рома, Мілан той жа, да, Аталанта, але гэта ўсё каманды ў стадіі перабудовы. А Інтэр гэта проста вось гатовы праект па штампаванню скудэта. Ну, на маю думку. Таму яны галоўны фаварыт проста з вялізным адрывам. Трэнер застаўся, як бы гульцы асноўныя пазаставались. Ну, Інтэр галоўны фаварыт. Але вось чым цікавая для мяне серія А будзе ў гэтым сезоне, што вось, як я ўжо сказаў, вельмі шмат каманд у стадыі перабудовы, там папрыходзілі трэнеры, тая ж Аталанта з Гаспірыні засталась. Цікава будзе паглядзець на Рому, калі вось спадзяемся, што вось у іх стабільна будзе трэнер застанецца вось праз увесь год, бо канец быў добры. І цікава вось як яны таксама пакажуць сябе на працягу ўсяго сезону. Так, ну я ж кажу, вось і Рома, і Напалі там з Контэ, там прыйшоў Контэ таксама. Ну, Контэ заўжды прыцягвае ўвагу да сябе, там паглядзім, як атрымаецца. І Ювентус Мота. Ну, вось, напэўна, тока Балонія страціць, уже не будзе такой Балоніі, як мы бачылі, якая прабілась у ліку чэмпіёнаў. Там, ну, Лацо, Ферэнціна, Тарына, таксама як бы цікавыя каманды, але я думаю, яны не змогуць і блізка навязаць такой барацьбы, як от. Ну, то бок, таксама ці у серыі... Мілана не будзе горш, бо яны нічога ў іх не змянілася. З'явіўся там, скажем, Марата. Ну, просто нічога новага, яны вось у апошнія гады, яны просто... Ну, вось, яны нават не за чэмпіёнства, а яны вось для іх галоўная мэта гэта нібы топ-2. І вось у іх гэтыя бітвы за топ-2, і каб не было горш у гэтым сезоне, бо шчыра, ну, яны ж нічога не змянілася. Калі-то яны, здаецца, 2 гады таму сталі чэмпіёнамі, да? Там барацьба была такая з Інтэрам. Вось перад Напалі, калі я нічога не блытаю, магу блытаць. Але ў іх зараз, я ж кажу, у іх стадыя таксама перабудовы, як бы Фансека прыйшоў. Вось, вельмі я не бачу цікавы перабудовы. Ну, як бы склад па факту застаўся. Так, просто у іх нібы няма грашэй, і яны прабуюць вось дзесьці штосьці кагосьці знайсці, але гэта, ну, просто мне здаецца, што Мілан у апошнія вось, там больш так яны перамаглі у Лізе, але гэтая дапамога ў Лізе ім нібы ніяк не дапамагла, я не ведаю, ці там у фінансавай сітуацыі, бо яны проста не могуць сабе дазволіць купіць штосьці добрае. Яны вось вылецела з галавы, каго яны ў Ньюкасл прадалі 2 гады у мінулым сезоне.
Піолі. Так, ну, Піолі, здаецца. хіба я просто вылецела з галавы так Ну, прозвішча. Вось на гэтыя грошы так яны мінулым летам вось купілі у Чэлсі Пульсіча і Лофтус Чік і там яшчэ кагосьці яны куплялі. Вось гэта была перабудова. Там некалькі не, ну гульцоў. дык правільна, вось у іх як бы касцяк застаўся. А ў гэтым сезоне я гляджу, у іх увогуле тут параўнанне з АПЛ, ну, смешныя Так, трансферы. так, так, так. Максімальнае прыдбанне там 18 мільёнаў. Ну, як бы ну, ім як бы ніхто не трэба быў, я так разумею, таму што ну, магчыма, і трэба Можа і было не. бы, да, але пакуль што гуляйце з тым, што ёсць, паглядзім. Так. Ну, я думаю, як бы Фансеку даюць пакуль што такі час, от паглядзець, што ты можаш з гэтым складам, а там ужо паглядзім. Ну, вось Таму Ювентус тут вось выклікае цікаўнасць, таму што прыйшоў Мото, адзін з самых там прагрэсіўных трэнераў яго называюць там. І трансферы ў зноў іх ж такі такія таксама без норм. вялікага досведу ў камандзе у вялікай камандзе. Так, Таму так. паглядзім, што і як. Але да, там Балонію ў лігу чэмпіёнаў вывесці это дасягненне. Ну, паглядзім, да. Таму я ж кажу, вось АПЛ у гэтым серыя А ў гэтым сезоне будзе цікавая не барацьбой за чэмпіёнства, бо я думаю, тут Інтэр проста яшчэ большы там, чым у Ла-лізе, да, фаварыт. Ну, для Ну, мяне, на гэта маю напэўна, думку. я згодны, што Да. з А фаварытам тут вось таксама. А вось уже там хто астатнія ў лігу чэмпіёнаў праб'ецца, ну тут уже шмат пытанняў. Мілан, Ювентус, Аталанта, Рома, Ну тут мы ну, ведаем, як у мінулым Напалі. сезоне у Італіі гэта вось найбольш цікавая гэта была барацьба за чацвёртае месца. Вось там у сярэдзіне дзесьці вось там сапраўдная бітва цікавая. І ну можам таксама апошні пару словаў. Ці ёсць табе што сказаць пра Францыю? Ну, Францыя, безумоўна, ёсць, але так хуценька, да. Это вось цікава будзе паназіраць, што там будзе з ПСЖ. Пасля сыходу Мбапэ яны вось прыдбалі 2 там маладых гульцоў, там два трансфера пацягнулі ў іх 100 мільёнаў, і там гульцы там 22 гады, здаецца, аднаму і там 18 другому это. Ну, это іх праблемы як бы. Але ПСЖ мы памятаем, як яны добра ў лізе чэмпіёнаў гулялі, і з Барселонай это згулялі добра. Але потым у іх не атрымалась там, да, з Дортмундам. Маглі быць у фінале. То бок працу ўсё ж такі яны праводзяць добрую, і яны рыхтавались да гэтага, што Мбапэ сыдзе. Але як бы у іх з'явіліся канкурэнты зараз у лізе 1, що ім давядзецца там пазмагацца. Гэта Марсель і Манака, на маю думку, вось 2 каманды. Асабліва Марсель прыцягвае сваю ўвагу. Гэта Дедзербі, які прыйшоў туды, і там вельмі цікавыя трансферы, там і Грынвуд туды прыйшоў, як бы можна да яго там па-рознаму ставіцца, але гулец у якасці футбаліста вельмі сур'ёзны. І ну там у іх таксама шмат проста прыдбанняў, таму і Дедзербі гэта заўжды як бы каманда такая цікавая, з прэсінгам, за ёй цікава назіраць. Памятаем, як з Брайтонам ён там, да, з Сасуола ў серыі А пашумеў. Гэта было ўсё цікава. Таму вось я зараз гляджу яшчэ раз на хто да іх. От Хёйберг з Тоттенхэма прыйшоў у арэнду, як бы Грынвуд, я ўжо сказаў, Вахі з Ланса. Ну, гэта ўсё гульцы такія, якія пры добрым трэнеры могуць і склад у іх збіраецца сур'ёзны, яны могуць навязаць барацьбу. Я, канешне, ўсё адно для мяне ПСЖ фаварыт, але вось з улікам таго, што гэта Дедзербі і з улікам таго, якія прыйшлі гульцы, тут нават не ведаю там, ну, Ну я думаю, 60 на што тут 40 такая барацьба будзе. галоўна, калі ПСЖ самі сабе не створаць праблемаў, яны пераможуць досыць лёгка, я думаю. Але мы таксама бачым, што у апошнія нават я бы сказаў сезоны, што ўсё ж такі гэтыя праблемы з'яўляюцца, ім гуляць цяжэй. У камандзе ўжо няма Мессі, Неймара і Мбапэ, которые проста ўтрох перамагаюць усё. Таму так, таксама можа быць цікава ў гэтай лізе. Ну, от да, паглядзім, вось адна з такіх гэтых інтрыг, ці зможа там хто-небудзь ім кінуць выклік, да, там Марсель, той же умоўны Манака, там было б цікава. А так
про Лігу 1, ну, больш пакуль што няма што сказаць, трэба паглядзець пару тураў, там ужо усё будзе ў тэлеграм-канале, карацей. Так, цікава, што я не хачу тут памыліцца, але французскія клубы патрацілі больш грашэй, чым гішпанскія на гульцоў на 100 мільёнаў еўра. У французаў гэта 500, у гішпанцаў 400 мільёнаў. Гэта так цікава. А як ты думаеш, хто больш за ўсё патраціў гэтым летам на першым месцы? Які клуб? Ну, як ты думаеш? Я ведаю. Атлетыка? Не, Челсі. Гэта 189 мільёнаў. 189 мільёнаў. Атлетыка толькі 5, у іх 141 мільён. Я чакаю, я нават... А на другім месцы Астон Вілла. Я вось зараз заходжу на доходы. Да, затраты 189 мільёнаў. Я бачу. Да. No. І вось, шчыра кажучы, я вось нават не... Ну, калі вось я... Праблема ў тым, што гэта там вось Келіман з Астон Віллы, нават калі ён добры гулец, так? Але яму 18 гадоў, ён жа не будзе гуляць. Ну, і праблема... Я нават гатовы сказаць, што гэта там няхай будзе добры трансфер, гэта зорка на будучыню, але просто на дадзены момант столькі гульцоў, што ім трэба думаць пра тое, як пазбаўляцца ўсяго гэтага, а не купляць штосьці новае. Таму тут, ведаеш, для мяне ж нават не праблема тое, што яны патрацілі 189 мільёнаў, праблема тое, што яны зарабілі толькі 100. Ну, таксама немала, ў прынцыпе. Ну, немало, просто гэта толькі тры трансферы. Ну, ось ізноў жа, я ж кажу. 3 трансферы, да, як бы. А другім ідзе Астон Вілла, 176 мільёнаў, да, таксама. Ну, Эмері падмацоўваецца. Таму, як бы, а трэцім Вест Хэм. Ставіцца грашыма ўладальнікаў. Да, таму цікава. АПЛ, як заўжды, это просто там горы тых грашэй варочаюцца, Так. гульцы там прыходзяць, сыходзяць, там только, але адэкватныя вось усе гэтыя палітыка, там, ну, Ліверпуль увогуле нікога не купіў. Што 0 просто для АПЛ, гэта, ну, дзіва. Хіба яны хацелі кагосьці купіць, але гулец ім Ну, у адмовіў, іх, толькі я да, забыўся, хто гэта пакуль быў. што Субісмендзі, там, у цэнтр поля вельмі добры гулец, там, з Ла Лігі. Але там пакуль што штосьці срываецца, пакуль невядома на дадзены момант, калі мы записываем, пакуль што там сарвалась у іх эта сделка. Ну што, можам заканчваць, таму трансферы яшчэ будуць, нягледзячы на тое, што сезон пачынаецца, ўсё ж такі трансферы яшчэ будуць. Першыя матчы тут ужо залежыць ад таго, што вы чакаеце. Суперкубак будзе заўтра. Гішпанія, ты сказаў, што ў чацвер пачынаецца, так? Чацвер, да, чацвер. Так, у Англіі сезон пачынаецца ў пятніцу. Да. І, ну, можна адзінае, што сказаць, што ўсё ж такі хіба у нядзелю найбольш цікавы матч Чэлсі-Манчестер Сіці. Хаця суперкубак Гішпаніі таксама можа быць цікавы. Нямецчыны? Не ведаю, ці ў Нямецчыне. Мне здавалася, што ты казаў пра Гішпанію таксама. Не, у Гішпаніі тур стартуе, у Гішпаніі проста тур, да. Вось, таму я думаю так, мы чакаем на пачатак сезону, і падкасты вяртаюцца, будзем размаўляць, сачыць, пра трансферы будзем пісаць, таму пра ўсё вы можаце даведацца ў тэлеграм-канале. Таму я дзякую, на сёння ўсё, і будзем чакаць матчаў і ўжо спаткаемся, паразмаўляем з вамі ў наступным тыдні. Дзякуй вам. Дзякуй, сябры, пакуль.